Першы намеснік прэм'ер-міністра Рэспублікі Беларусь, упаўнаважаны прадстаўнік прэзідэнта па Гомельскай вобласці Мікалай Снапкоў сёння правёў прыём грамадзян у Будакашалёве. Першы зварот адразу ад 4 чалавек, прычым людзі прыехалі ў Будакашалёва з Гомеля. Жыхары абласнога цэнтра агучылі праблему, якую не могуць вырашыць амаль 5 гадоў. У свой час яны ўнеслі сродкі ў будаўніцтва жылога дома па вуліцы Тэльмана, але арганізацыя свайго абяцання не выканала. Суд пастанавіў выплаціць грамадзянам кампенсацыю ў памеры амаль 1 130 000 рублёў, але людзей такое вырашэнне пытання не задавальняе. Сёння яны звярнуліся да першага віцэ-прэм'ера з просьбай выдзеліць ім участак зямлі, на якім яны пабудуюць дом за ўласныя сродкі. Мікалай Снапкоў з такой просьбай пагадзіўся. Адначасова камітэту дзяржкантролю даручана праверыць дзеянні адказных асоб, якія стварылі такую сітуацыю. Станоўча будзе вырашана і просьба прадстаўнікоў сумеснага прадпрыемства «Амі-ПАК». Для Будакашалёва гэта адно з горадаўтваральных прадпрыемстваў, на якім працуюць каля 230 чалавек. Няправільныя рашэнні папярэдняга кіраўніцтва прывялі да таго, што «Амі-ПАК» апынуўся ў складаным фінансавым становішчы. Зараз СП праходзіць працэдуру санацыі, але хоць і працуе з прыбыткам, выплаціць усе даўгі ў вызначаны тэрмін не паспявае. У сувязі з гэтым банкі-крэдыторы прапануюць прадаць прадпрыемства. Мікалай Снапкоў перакананы, што рабіць гэтага нельга. Прыняць меры і аказаць всяческае садзействие по сохранению предприятия, сохранение структуры акционерного капитала предприятия и помощи в его дальнейшем развитии.